Прынцыпова я супраць дыялогу з Лукашэнкам, але трэба браць пад увагу рэчаіснасць, а рэчаіснасць такая, што США пайшлі на дыялог, а калі так, то Еўропа не можа заставацца неяк там пазаду. І на жаль, цяпер у нас пад адміністрацыяй Трампа не мае вялікага ўплыву на тое, што яны там робляць. А калі так, то трэба, на жаль, падключацца. Хаця, так як я сказаў, я прынцыпова супраць, таму што ўжо вельмі шмат такіх спробаў дыялогу з Лукашэнкам было. Яны прыносілі тактычныя результаты, але стратэгічных результатаў няма, і тым больш не будзе цяпер, калі Лукашенко пасля 20 і асабліва 22 года ўжо поўнасцю пад Масквой. Але тым не менш, калі ўжо амерыканцы пачалі з ім размаўляць, то трэба думаць таксама і пра нашыя інтарэсы, польскія інтарэсы ў тым ліку, але літоўскія інтарэсы, інтарэсы іншых краінаў Еўропы, і магчыма, мы зможам дамовіцца пра нейкія дробныя рэчы, нейкія тактычныя рэчы, хаця бы спыніць хаця бы часткова міграцыйны крызіс, падумаць пра гэтыя метэазонды, якія да Літвы асабліва прылятаюць час ад часу. Магчыма, вызваліць яшчэ нейкіх палітзняволеных, хаця зразумела таксама, што Лукашенко не збіраецца вызваляць маштабна палітвязнёў.